Так, ну падаецца, што так яно і павінна ўсё працаваць. Ой-ой-ой-ой-ой, ребятушки. І адносіны з пілігрымамі пагоршацца. Так, што я хацеў зрабіць? Трэба ж нешта праверыць. Колькі гадоў мінула з таго, як мы апошні раз ладзілі стрымы? Так. Трэба ж, у мяне ж недзе плашачка ёсць. Не тая. О, глядзі ты. Лівія. Паказвае, што Лівія. Так, Лівія працуе. Окей. Окей, let's go. Зоохозізус. За акозіс. Так, трэба ж нейкую недзе прыгожую картинку знайсці. Рискуе the animals. Дзе? Ну, выглядае, конечно, жудаснавата. Гэта я зараз відарысы ў гугле гляджу. Берлінер, здароў! Окей, let's go! Нешта голос крыху падсеўшы. Так, это я буду так сядзець, да? Это монитор будет так. Ну-ка. Ой-ой-ой-ой, ребятки. Рискуе за анімаліс. Тихенько. Зараз будзе гучненько. У чым нюанс, што пакуль што... Вот, это уже занадта гучна. У мяне зараз новыя навушнікі падгона добрага чалавека. І у іх зусім усё па-іншаму гучыць. І цяпер я не магу зразумець, як мне яно павінна рабіцца. Ну, падсунуў мікрафоныч да рота. Я просто не хачу, каб яно было занадта гучна. Справа ў тым, што я магу, конечно, выкруціць гук, але ў мяне яшчэ ў хаце дзве сабакі, яны калі у адзін момант захочуць усе пабрахаць, мы тут усе ў штаны і накладзем у гэты ж момант. Так, за ахозі зарискуе анімалс. Шукаю пікчу, каб запосціць пікчу О, знайшоў больш-менш. Закіну хаця бы у гэты, у свіцер. Шо як справы? Без мяне тут сядзелі. Колькі ж вы тут сядзелі без мяне, вы мне скажыце? Дзясяткі стагоддзяў. Шмат. Гэта шмат. Гэта праўда. А я як па вам сумаваў па ўсім. Ай-яй-яй-яй-яй, ребяткі. Так, за ахозі з пікчу я знайшоў, а трэба яшчэ і спасылачку. Правильно ж, трэба неяк зрабіць. Без стэлсу ад Рудзі я, ў прынцыпе, не разумею, як вы можаце ўсе глядзець іншыя стрымы, іншыя гульні і не бачыць гэты боскі стэлс. Дык вось, праблема ў тым, што зараз па паўзунку я не магу зразумець гук. Берлінер піша, што ў мяне... Калі ласка, давайте мы зробім нейкі гэты самы перакрыжаванне. Напішыце ў каго як па гуку. Ну, тыпу, ці можна зрабіць цішэй, ці грамчэй. Усё топ зараз. Просто я тлумачу. Іншыя навушнікі, яны нашмат больш чуллівыя, і я у іх чую нашмат болей таго, чаго насамрэч мікрафон не записывае. То бок я ў гэты момант чую ледзь не тое, як моя жонка на кухні глядзіць тэлефон. Але калі я гляджу па паўзунках, я бачу, што мікрафон гэта не ўлаўлівае, і мяне гэта крыху бянтыжыць. Ну, усё добра, дык усё добра. Усім, дарэчы, здароў усім, хто ў чаце. Карацей, я зараз просто закіну то само, хаця бы у свіцер, закіну, шо глядзець, гуляць, і будзем пачынаць. Я паставіў украінскую мову, будзем гуляць зараз у зоапарк. Сёння гульня выйшла.
Хто глядзеў, сачыў за відзікам, бачылі, чыталі. Я увесь час пра яе пішу, што яна ось это самае. Да ёкарны бабай. Зоопарк смерти. Слухайте, добрая назва для якого кіно. Для ІМДБ 6.0. Зоопарк. Гуляем зоопарк смерти. Все. Так, што нармальна ж трэба з гучнасцю гульні параўнаць. Гучнасць гульні, чорт яго ведае, я вельмі моцна паменшыў. Вось. Гэта тыпу музыка. Так, калі ягоны хутар, ці ўжо закансерваў яго да вясны. Не, я яго не закансерваў, але зараз, карацей, калі проста мне не ўпадло здымаць на свой умелый телефон, глядзіце, я вам покажу, бачна, не бачна. Карацей, у мяне раз, два, тры бітыя камеры. Ён як бы здымае, але ўжо то не та якасць, я ўжо такі здымаеш, глядзіш, нейкая херня атрымлю, ўжо і настрою няма ўжо. Уже перагарэў я пакуль у гэтым годзе. У меня так звычайна бывае, што пад восень, тыпу, прыходзіць вясна, вы кідаецеся ўсе ў гэтыя вясковыя справы, працуеце, робіце, ось валасы назад, а потым прыходзіць нейкая восень, і ты такі ёкарны бабай. І нешта ты ўжо крыху перагараеш да зімы. І ўжо зімой вы думаеш такі, ну, трэба ўжо крыху супыніцца, ўжо ўсё. Таму і зараз так яно і з гэтым самым. Так, ну што, пачынаць. Давайте яшчэ раз па опцыях відэа. Так. З украінскай, калі што, будете мне дапамагаць. Я не ўсе словы я магу это самае. Будзем чытаць. Так, кіраванне, аўдыё, кіраванне, чуллівасць. Ну, гэта мы ўсё леваруч, праваруч. Гульнёвы працэс. Хрен я зараз разабрацца. Што мне сэнсу ад вашых... О, субтытры. Ангрэ Ралев, дзякуй, прыйшоў разам са сваімі гледачамі з Frostpunk 2. Глядзеў я таксама яго крыху, яго стрым. Глядзеў, хоць што гэта ваш гэта самы Frostpunk 2 сябе ўяўляе. Значит, што, мы глядзім... Куды назад? Узад. Так, давайте што, будзем пачынаць. Бачу рэйт, усім дзякуй, усіх вітаю. Сардэчна запрашаем. Все, здымайце абутак, сядайце, як вам зручна, і будзем глядзець. Я яшчэ не запускаў, я не ведаю, каб працаваў. Хутка пачынаем. Прыбіраю. У меня вечная праблема, я этой шыльды не прыбіраю. Мета здароў. Все. Так, кажа, падпішы. Так, гэта даговор пра нераспаўсюджанне інфармацыі. Я вас зразумеў. Тыпу, нас бяруць на працу ў зоопарк. Было б добра, каб можна было самому эту закарочку паставіць. Attach this to your chest. Our scientists require us to do this to see everything that happens in the enclosures. Scientists? I thought this was a zoo. True. Вченые, это ученые, это сенсі. Hope you got the joke. Excellent. Now let's get started. First, grab your personal PDA. It's necessary for interacting with all the work objects. Congratulations, you've taken the first step to becoming a part of our close-knit zoo family. Wait, what's this for? You'll find out later. Мне падабаюць такія працы, дзе цябе не пытаючы чымсьці абкалваюць. Да, я думаю, що вона тиха, я сам їх хрен чую. Так, загальна, ну-ка. Застосувати. Oh, are you finally awake? Good, get up, it's time to get to work. What the hell? What did you do to me? I took care of your health. Working with animals requires prevention. You wouldn't want to bring some kind of infection home, would you? By the way, I took your phone as well. I'll return it in the morning after the shift. So I got the job? I thought we had an interview. My wife is waiting for me outside. The job will be yours if you make it through the night. Let's go. I still have a lot to show you. Так, мне не падабаецца яго падыход. Як бы у мяне бы ўзніклі
Воу. Воу. А шо з гэтай самай з мышой? Ціш. Карацей, яна нешта вельмі тупіць. Так. Тут, пэўна, трэба паменшыць удвая, пэўна, чулівасць. Так, інверсія, гэта для мяне страшныя рэчы. Дзе? Всё? Просто яно неяк... Ой. Ну, тут же бадзікам, тыпу, што камера нібыта на грудзях, і мы будзем за яе глядзець. Але мне не падабаецца яна нейкая такая марудная, нібыта не... О, а що это такое? Я застосувати націскаю. О, ну нешта полепш. Так, що там? Sensitivity. Ну, так, зараз твіст быў бы, калі б тебе замест жывёлы гэты мужик з'еў, і гульня б скончылася. Тут клава адваль, дарэчы, клава адвалюцца не павінна, все добра. Што я хацеў сказаць? Нейка, канешне, вельмі дзіўная праца. Я бы з такой працы бы ўжо першы дзень бы ўжо б рабіў ногі. Давайте паглядзім. Камера, разумееце, я тыпу уверх, яна не адразу нібыта рэагуе. Там літаральна вось гэтай мілісекунды за мышкай яна даварачваецца. І мне гэта не вельмі падабаецца, але, імаверна, гэта справа... Так, звычкі, бачыце, нешта ж. Ну, добра. Ну, потым будзем глядзець. А, не, можа, адразу не, пакуль не. І ён кажа, пайшлі, і я тебе буду паказваць, што рабіць. It's quite spacious here. Yep, this is our hub. You'll have plenty of everything here, except time. Now we're in the cold room. Here we store herbs, vegetables, and fish while the meat gets ground into portions for the animal rations. And right now we're running low on herbs and vegetables. Got the hint? Get to it. You can find the instructions in your PDA. Так, пачынаецца. Карацей, тут у іх захоўваецца, у гэтай камеры захоўваецца гародніна розная. Так, завантажце 2 травяных ды 1 брыкет гародніны ў вазок для брыкетаў. Окей. Ой, не тое. Так. Це вже не смішна. Я тут не намагаўся цябе это самае весяліць. Гэта што? Гэта vegetables. Ну-ка. Карацей, гэта будзе вось такая хадзільня насільня. Чакай, колькі ўсяго трэба? 2 травяных і 1 гародніна. Гэта гародніна, правильно? Правильно. Гэта траўка. Да не дуры галаву. Не бачиш, мы працуем. Ля, як на склад вярнуўся. Я вот гэта што, ўсё кідаў гэту працу і ішоў у блогерства для таго, каб зноў гэта ўсё цягаць. Так. Працоўную канячку, ну паказваеш. О, у нас будзе свой цягнік. Хацеў потяг сказаць. Што, цягнуць самому? Цягнуць. Ну-ка. О! Нормально. Нормально. And here's our KATIE, Kinetic Automated Transport with Innovative Engineering. Katie will take you around the zoo. Карацей, мы на гэтай хреновіне, на гэтым цягніку. You need to load the brick trolley here. Until you load it here, Katie won't budge. To load the brick trolley, you need to activate the lever. Окей. Пакуль мы гэты вазок туды не загонім, він цягнік не паедзе. Так, на контрольную панель. Это яна, гэта не яна. Внутры, спадзяюся. Лепш у гульні цягаць, чым на працы. Не, ну гэта, конечно, безумоўна. Але ж флешбекі і в'етнамскія гэтыя поцягі. Так, што? Мне сказаў недзе... Ну, чапіся, што за это самое, пасіўная агрэсія? Што я зрабіў? Мало того, што абкалоў, нічога не спытаў, яшчэ і гэта самае. І едзем да жирафаў. Цудоўна. Да жирафы. Давай-ка. Святло сабе поставим.
Жартую я, конечно, будь здоров. Давайте поглядім у окно. А, не дадуть поглядеть. Я думаю, буде зараз як у Half-Life. Типу, початок гульні, ми півгодини просто будемо їхати техніку. А могли б так зробити, до речі. Це був би такий неблагий So той we're at the самий giraffe station. референс. Now listen carefully. I won't repeat it twice. This is our mobile veterinary station. Here you'll be mixing medications for our animals. Are they sick? Well, they can be. We need to closely monitor the health of the animals. We have some quite rare specimens, so the thought of anything happening to them is out of the question. Take this seriously, and we should all be safe for another day. Follow me. Окей, каже, This це is у our нас лікарня kitchen на колах. factory. To collect feces for tests, you have to feed the animal its favorite food. Here's where you'll prepare it. Какашки Choose the забирать recipe будем. from the list. Cut, mix, and you're done. Any questions? Yes. Excellent. The zoo needs those who aren't afraid to ask. But even more so, it needs those who find answers themselves. All right, enough chit-chat. Go to the cutting table. Так, я пропустил, что он сказал. Я только опошнил про нечто про тейбл, он сказал, так? А. Ой. You need to select the giraffe from the list. Так, так, жирафа. Ну-ка. Приготувати кооперативний екран на риски. Так, готувати. Можна я буду резати. Каб нарізати. Нарізати зелені, натисни нарізати. Just Ah, yeah. choose what's needed from the list. Дай, почекай. Don't Ну make на. a mistake with the weight. The exact measurement is displayed on the weight indicator. Measure carefully. А, так я повинен ще й сам буду різати. Йокарний бабай, ще треба відміряти. Так, потрібно відрізати 3,5, правильно? А це 6. Криху більше за полову. Ну-ка. Подобное? Криху більше за полову. Маус рухаться. А, не то рухаться. Excellent, Paul. Just like in a pharmacy. Cut. Now do the same with the herbal brick from the recipe. Go Скільки я ahead. дрезу, я не зрозумів. 3,2 я дрезав. Потрібно... Я дрезав 3,2, а потрібно було 3,5. Окей. Типу я відхилився на 5% від рецептури. Не так і благо, я вам скажу. Так, а тут нам треба на полову. Ось, я приклад так хату будую. Усё на око. Ну-ка давай. 1,5. Я заробив 1,5, написали, що відхилення вже 60%. Як? Я ж заробив ровно, поризав. Perfect. Now activate the lever to lower the gadget trolley. Так, тепер треба нечто активувати, щоб вазок нікуди поїхав. Який вазок куди поїхав? Сюди? Не сюди. Так, ти сюди прийшов. Мужик, який вазок? Що ти від мене хочеш? Так, это не тут, это... Активуй важель, как спуститься, как спустить вазок с гаджетами. Так, некий есть вазок с гаджетами. Угу. А, важель, рычаг. Now drag the trolley to the gates. О, это оно? Ой. Какой ничего не зрозумело. Ну, тягнем. Это у нас это самый вазок. Тягнем. Здоров, здоров. I never thought a zoo would Стоит, be посмехается. organized like this. A train, trolleys. Yes, Paul, our zoo is quite unique. It's our pride. You won't see anything like it in others. Right. Then why has the zoo been closed for the second year? People say the zoo is going through tough times. How would I know? I'm just a simple man. Clock in and clock out. How long have you been working here? Long enough to teach you everything. Come on, move the trolley. Так, подається, мені треба повеличити помір этих субскруберів. Есть? Мне подається, що нема. Помір пикселів есть.
Эпік. Якасць графікі эпік. У гэтай гульні ёсць эпік якасць графікі. Эпічная. Карацей, няма. Так што прыйдзецца вам это самае напружваць вочкі. Ён кажа, што зоапарк ўжо зачынены як This is 2 the гады. entrance to the enclosure. To open the door, you need to insert your PDA into the enclosure terminal and select Open Enclosure. Ну, мы, типу, будем прыязджаць, як я разумею, на кожную такую станцыю, да кожнай жывёліны. Гатаваць для яе нейкі асабісты ты самы. Пад'есці нешта, наразаць, вось так вот цягаць туды-сюды. Потым будзем недзе прыязджаць, а яны там ужо будуць такія, типу, як монстры. Так, што, перед тым, як піты... Піты? А, як пайсці, пэўна. Каб усе сімптомы былі выяўлены. Ну, давайте глядзець, што гэта карта сімптомаў. Ну, гэта ж тэмпература, пэўна, клео, пое, біо. А, гэта імёны, іх там 3. Тэмпература, гучнасць, вільготнасць і какашнасць. Ну, давай відкрыем. Оу. Так, цяпер трэба... О, стаяць уже, глядзіце, смешнае. Так, мы взяли цабырак. О, здорово! Смешно, это одразу подошли. Он показывает, что она себя недобро адчувает, типу, бачите? Якія яны незадаволеныя. Здорово, шмыги. А ну-ка, без агрессии мне, я вам есть принес. Так а як сказали, некуда трэба конкретное место нести? Идти просто и подойти. Будешь есть? Не, а он так есть просто не будет. Ну, пэўна ж нейкі вольерык павінен быць нейкая... Это самый... Тазик нейкі. Ну, яны нейкі... Яны здаровыя, але не здаровыя. Так, глядзіце, што? Еўракуб стаіць. Бетономешалка. Это нам не трэба. О! Это... Не дадаў нейкую нататку. Там нейкая улётка, плакач, нешта, як страляць. Ты? Ага. Так, тварына можа ўбачыць, як я пацэліў у яе, таму трэба падысці да яе ззаду. Гэта калі страляць. Калі вы адхіліце ад рэцэпту занадта моцна, тварыны могуць захварэць. Таму не рызыкуйце. Окей. Ну, я буду рэзаць асцярожна. Жифары. Так, о, feeding area. Я бачу. Маёй англійскай дастаткова. Я чую малпаўнік. А шо у вас? Потом мы будем проезжать там. Здорово, чепзики. Такие смешные. Так, ну что, вывалить, кажется. Вываливаем. Трава с вегетабилсами. Все, задание выполнено. Ну-ка. Бео, Клео. Что будут есть? Алло, нет, крыху это самое. Мутузить, ну ничего. Так. Что? Добра, верни назад. Так, калі я адыйду ад экрана, гэта значыць, што ў мяне мае сабакі зноў нешта тут. У мяне ж таксама тут свой зоопарк. Ну все, вяртаемся назад. Все, ізі катачка, я все зразумеў, дядька. Адзягаем МФЕ. Гэта што такое? Фекальны экстрактор, зараз будзем какелды збіраць. I don't know. Why do we need all this? We need to constantly monitor the health of the animals, and taking excrement for tests is one of your key tasks. 100,000 a year, Paul. 100,000 fucking American dollars. You just have to collect Некі псіхічны некі. Апранай, і будзеш смактаць дзярмо, от яго нейкая фіксацыя на гэтым. Ну, смакчы, смакчы. Некі псіхічны. Так, плакат ты з пінгвінчыкамі, нешта прамаві. Так. А ДК костюм дзе? Я нешта адзягай. А, все, я зразумеў, вось ён. А, гэта не костюм, гэта просто мне дадуць асенізатор.
І мне трэба ісці. Яшчэ нешта плакат. А, гэта, карацей, гэта тыпу навучання такое. Напрыклад, што пішуць падказка, што калі на занадта шмат спяць, гэта хутчэй за ўсё паказвае на хваробу. Незвычайныя рухі тварын і дзіўныя дзеі. Гэта за псіхоз. Так, мне трэба уважна аглядаць целы тварын і на наяўнасць шнараў. Шнары гавораць пра тое, што з тварыною штосьці не так. Ну, вот я зразумеў. Так, зберы экскременты. Добра, яны будуць проста ляжаць. Так, што там часик? Быццам свіням даў. Ну, я думаю, што жирафы прыкладна, ну, яны ж таксама ядуць з нечага, з нейкага посуду. Так, да каней нельга ззаду падыходзіць. Да каней, вядома, блізка не, а каб пацэліць можна і ззаду. Дзе трэці? Дзе трэці? Вось трэці. Так, я думаю, што трэба на ляжак. Гэта можна было палічыць за дзіўнае паводзіны, тое, што яна толькі што з такой тузанула галавой. Ці это дзіўнае паводзіны рухавіка гульне? Так, добры вечар. А дзе вы какалі? Я прыйшоў, давайте. Ці мне адразу трэба ось адсюль. Так, трэба знайсці месца, дзе вы глядзіце, яна себя добра адчувае. Прыгалубіты. Ну-ка. Там было так і написано, прыгалубіць. Ой, мне далі дасягнення. Пагладзіць тварыну вперше. Ой, ты моя. Ну, тварыну істоту ж, напэўна. О! Какелды. Ну-ка. А, ну все правильно. Где покормил, там и забирай. Логично. А, на украинская тварына гэта якраз таки просто жывёла, да? Ці жывёла у іх у жывёла, а тварына гэта як істота. Не. Не маглі ж яны ў гульні гаварыць, пагладзіць істоту. Это не літаратурна. А, ну все, не? Ой, я бегать могу. Так, 3 я собрал. Что мне написали? Я пропустил. Так, все, поверни. Ну, типу, з кожного по кучцы. Ну все, дядька, я посмактал, як ты хотел. Стоит, посмехается. Придурочный некий. Now take the TIS. To avoid unnecessary questions, it's a thermal imaging system. You could just call it a thermal imager. It's needed to determine the body temperature for Так, animals. зараз мы будем вызначать температуру телаў. Так, давай брать Good. Now градусник. install it and measure the temperature of the giraffes. Ага. 43, 4, 39. Ну, пэўна, гэтаму не вельмі добрае. Это я бачу нармалёвае. Good job. Now put the thermal imager back in its place. Previous night zookeepers scattered equipment everywhere. Had to clean up after them in the morning. Some gadgets are still lying around on different stations and storage rooms. When you're there, grab those too. Так, ён кажа, ты яшчэ так паварочай гэтай штуковінай, як я зразумеў. Тыпу, мінулыя працаўнікі, яны маглі тут нешта, нейкія гаджеты пакідаць. І тыпу з дапамогай свайго гэтага тэплавізора я магу іх заўважыць. Ну-ка, давай яшчэ раз. Ці што ён хацеў ад мяне, так не зразумеў. Ой. Ну все, типу, окей. Одна, значит, у нас с температурой. Карацей, жывёла тварына сёння. Просто, мне падаецца, я ўжо сёння бачыў на украінскае слово жывёліна. Хаця, можа, гэта якраз таки. Ну, хрен ли. Так. As you can see, one of the giraffes isn't doing well. We need to make a dart with temperalax.
It's a medication for normalizing the temperature of animals. By the way, it was developed by one of the local eggheads. Interact with the terminal and press the exit and closure button. Завішыты вольер, окей, а тэмпарлакс гэты, ці ты мне сказаў, што проста я магу у наступны раз паменшыць тэмпературу з дапамогай гэтых лекаў. Зараз у мяне іх проста няма. Ну, залішыты, дык залішыты. Ну, добра, давайте будзем. In the terminal, you can check all the analyses you've collected in this enclosure. Угу. І ты можаш паглядзець усё, што ты сабраў. Ну, я ж какелду збіраў. All right, take the trolley back to the train. Do I have to make some medications too? Well, you studied chemical technology in Indiana. You'll manage. Damn. How do you know all this? Trust me, it's not something worth being surprised about here. But I barely lasted 6 months there. Got kicked out in the first year. No worries, that should be enough to mix a couple of ingredients following a ready-made formula. Ну, такі малапрыемны дзядзька, мне не падабаецца. Усё-то ён ведае пра мяне. Я, дарэчы, калі пра тэмпературу я падумаў, што мы зараз пойдзем гэтым самым жывёленкам у Анусай уторкаваць градуснікі. А вось, бач, неяк так усё ж такі спрасцілі, каб ужо зусім. І так ужо гаўно прымушаюць смактаць. Добра, што яшчэ і ў Анусай не трэба засоўваць ніякія градуснікі. Такой симуляции ветеринара нам не треба. Так. Асенізатор, мне трэба яго ўзяць і зліць некуды. Ага, какелды. Окей. Сдача анализу. Странно, что не у коробцы из этой самой, под запалок. Так. Зрабілі. А теперь, як я разумею, мне трэба... Не? Не трэба? А хто яго будзе назад у... Ёкарневое, що это было? У сярэдзіне? Чаму не той же самы вазок і... Ой, вазок, кажу. Рычаг, якім я яго даставаў? Сказаў, у сярэдзіне. Ці той же? Не той же, все нормально. Ну, у прынцыпе... Будуць ампулы. Карацей, тыпу, што ў наступны раз нам трэба ўзяць з сабой ампулы для таго, каб зрабіць вось гэтай самай лекі, для таго, каб памяншаць тэмпературу жывёл, але ён кажа, што іх будзе не шмат, то бок трэба будзе думаць, дзе і як лепш за ўсё выкарыстоўваць, каб не марнаваць. Так, это тут, пэўна, будзем зараз лекі рабіць, не? Так, а вось пайшоў крафт. Так, що у нас каўбой 777 пачынае сачыць, вітаем. Глядзім, транквілізатар. Знайдзі ў спісе тэмпералакс. Вось тэмпералакс, ён робіцца з нейкага фіта рэчыва. Фіта патрэбна 50 на 100, то бок мы можам зрабіць 2. Ну давай. Не, е. Чорт. Не. Шпык-шпык. Take the dart from the dart dispenser. Cool, you've got Temporalax. Now load it into the veterinary gun. It's in the gadget trolley. О, у нас есть рушница. Это, як я разумею, стрельба. Так, яна, ён сказаў, яна у васку гэтым таксама. А, і вось і стрельба, глядзіце. Ну-ка. Ля, тут, конечно, чуллівасць яшчэ адна. Ну. Ты ж спраб... А, ён не дае на яго пацэліць. Окей. I'm understanding. І што мне трэба зрабіць? А, і всё, ідзем да жирафа.
і ратуємо. The sick giraffe, Paul. Be careful. Don't confuse Bo with Poe. Які жарти, ну такі, типу, very local. Ось з чого треба стріляти. Ну зараз будемо стріляти. Готовать їжу, готовать лік. Ну, праця у нас така. Відкрить вольєр. А ми запомнили з вами, який там хворів? Я думаю, буде позначено. Тих-тих-тиші. Я зрозумів. Так, зелененькие. Зелененькие. А де третій? Хворий. Він може вже перетворився у монстра і мене зараз зжаре. Це таке, типу... Во, він. Він що ж пролюбив. А, він спить. Оказується, що він ще буде спати довго. Ну-ка, куди мусорачку ляпить? Опа! Ви вилікували всіх живьол. І навіть яще устим далі. Ачивку. Які ми з вами все ж таки молодці. І бачите, навіть коли ви сьогодні неяк не так провели свій день, ведайте, що ви вирятували, ви допомогли вирятувати одну живелину. Так, все, як тут натиснути. О, я думаю, першим з'ядуть того дядьку неприємного. Я сподіваюся, що його першим з'ядуть. Чому він целить з бодікама? До речі. А ти ж не видиш, що є люди, які ось це стріляють ось так, не глядячи. І у кіно так роблять. Там мало хто целить. Я сподіваюся, що це дядько вельми хутко з'їдуть. So everything went Поглядіть, smoothly? який він Seems неприємний like it. максимально. I did this for the first time. Hopefully he'll get better soon. Well, don't doubt that. We need to get back to the hub. До хаба. Хаба-хаба. Так, все, кладем стрельбу. Что за гуки? Некие недежавюлины. Так, что я думаю, нам... нельга. Я думаю, еще одну заробить амплу. Глядите, мы загнали. Все, мы можем ехать. То бок нам треба просто... А двери зачините, ну сами, певно, зачинятся. Ну, погнали. Едем у хаб. Хаб локейшн. Гоу. И что у меня монитор другие некие. Ой-ой-ой. Камера быццам у роце. Ну, нешта не зусім зразумела, дзе яна. Дядька-то на нас глядзіць нібыта ў вочы, але калі яна на грудзях, тады атрымліваецца, што дядька глядзіць нам на грудзі. Ну, неяк дзіўна. Чаму ён глядзіць нам на грудзі? Што у нас на грудях? Крыху, вы бачыце, яе так нібыта крыху люляе, так нешта такое. Так, я про камеру. А що він сказав? Куди? О, тут нешта можна зробити. Взаємодіяти, ну-ка, що дають? Фіта, гэта для стварэння гэтага паралакса гэтага. Некія яшчэ. Рэдекс і хімічны. Будем ведаць. А що він сказав? Взаємості? Ці не? Поверніся ў хаб просто. Ён ж сюди пайшоў. Я просто не бачыў. Every zookeeper is entitled to a service car. This one's mine. If you perform well tonight, you'll get one in the morning. Is that your wife? Should I tell her you're staying here for the night? Keep in mind, I'll lock you in until morning. No problem. I think she'll figure it out and go home soon. As you wish. Good luck, Paul. Что? Don't Ника mess дебильная. up. Сказать твоей жонце, что ты... Что? Типа, там стоит жонка, там идет дождь. И он говорит, сказать твоей жонце, что ты тут застаешься на ночь, а я кажу, не, яна сама хутка здагадаецца и пойдзе. Что? Что это робится?
А, ён чисто на Феррари, и он еще сказал, что завтра, вот ты отпрацуешь день, ой, ночь, и у тебя завтра будет такая же. Что? Ля, ну чисто, конечно, кто писал этот сценарий? Ну, добро. Не будем настолько уже это самое. Так мог бы сказать просто, да, передайте моей жене кабинет экзамен. Те могли показать сцену, где типу ён ідзе до Феррари, садится, и жонка садится до яго, а я такой, нау, у шкло, грукочу руками, типу, не сядай до яго. А яна такая, все, давай, неудачник у яго Феррари, и з'язджае з ім на Феррари, а я застаюся тут замкнёны з жывёлами монстрами. Paul, Блядь. you entered here who knows how long ago. You're not answering calls. I'm worried. О! Жінка. Lily, sweetheart. Sorry, О! didn't hear you right away. Everything's okay. They put me on probation, but I had to start immediately. You should just go home. I'll be back in the morning to tell you everything. Paul, but I saw them lock you up. It's not normal. Ну, ось Yeah, одна жонка, ти it's розумієш, just що це protocol ненормально. They took away my phone and made me sign an NDA. And all I have to do is feed and treat the animals. А ви що таке НДА, що And ви by the говорили, а way, я не there's зрозумів. plenty of meat here. I want my girls to finally eat normal food. I'll be right back. Don't go away. Так, питання номер один, хто з нас маньяк, конечно. Вось, що таке НДА? Ви писали в чаті, а я не зрозумів. Я думав, що це може ДНК на латин, ну, типу, на латин, на англійській, але ДНК на англійській, подивись, не так пишеться. Короче, я не зрозумів, що НДА, це ви мали на увазі про домову по этой секретності, а про нерозповсюджування інформації. Не забываем, что это хоррор. Ну, я сподіваюсь, нас будут крыху тут пужать. Все в этих навушниках усё добро. ДНК, ДНА. Во, я ж памятаю нечто подобное. Дякую. Так, есть у нас телефон. Ну, кухня, конечно, выглядае, не дай бог. Треба признать. Ось наши за АА. Ля, ну табзик, я разумею, типу, гэта працоўны табзик, але ж это ваш агульны табзик, да? Ну, типу, что это ж не агульны, не, в сэнсе не грамадскі, маглі б уже прыбраць. Так, гэта біяметрычны замок, ну-ка. Ага, цудоўна. Мы, типу, не валодаем яшчэ, пэўна, магчымасцю. Гэта можна? Не? Не дадуць. Гэта ўсё не нашыя шафікі. Нам што трэба скрасці мяса і перадаць яго жонцы. Вось, гэта ж беларускі зоапарк. Не забываем, што частку таго, што было выстачана на жывёл, трэба знесці дамоў. І завесці парася абавязкова. Таму што хто працуе над падобных працах, павінен завозіць парася, каб было куды дзяваць так самае рэшткі, што застаюцца пасля працы. Ну, гэта як бы закон. Закон гэтай самай сельскай гаспадаркі вясковай. Так, я нешта пруся, што нам рабіць? Давайте паглядзім. Я нешта паглядзеў, я паўгараў з гэтай сітуацыі з жонкай з дэбільнай. І я прапусціў, што так, праверыць вольер, нагадаваць тварын, зібрати аналізи. О, вимірити температуру, вимірити гук, здати кров. Йокарний бабай. Покласти брикет м'яса для... А, так ти справду казав. Ну, слухай, покласти брикет м'яса для Лілі в скринку для посилок. Охренеть, я пропустив гэты момент. Нам сапраўды трэба скрасці мяса. А як? А што? А куды? А як адчыняць? Я не ўсё пропусціў. Пакуль з вами, я ж кажу, пакуль... Так, гэта меня сюда не пускаюць. Рудзі, а ты зусім піва не п'еш? Ну, не зусім, ну як? Апошнім часам я пачаў сабе дазваляць вось сама крыху. Я нешта пропусціў, так а мяса дзе? Так, яна хоча, каб я сюды і прынёс мяса, правильно? Я пакуль што мы мелі доступ толькі да мяса ці тут. Ці, можа, меў на увазе... Не. Адзінае месца, дзе мы бралі, гэта ж вось тут ляжалі вегетаблсы, правильно? Всё, я зразумеў. Нам... Ты ж пачаўся, это ж сімулятор. Дастаць вазок, пад'ехаць на вазку. Так, погнали.
Так, що там, ДНК? Нам ще треба скрасти м'ясо. Прибиральщиці відмовилася підписати НДА. Справедливо. І ліки треба. Як було вже щастя, треба красти. Ось, я бачу, що собралися вірні сини Білорусі, які ведають усі заповіти, по яким живе наша святая держава. Так, що? Так а що гэта? Я не все скористався, не усім, то бок усё ж... О, я зрозумів вас. Так, берем мід. Попістили. Ля... Що я роблю? Людці, нікому не показуйся, нікому не говориться. Халера, яка жудость. Lily, are you here? Yeah. Take this. Give Gina a kiss from Daddy. It's time for me to work. Это мы, типу, настолько бедные, что я у перший же день, як толькі меня покинули на этом самом зоопарку працаваць, я тут же скраў цэлы брыкет мяса, невядома якого, правда, і що там за мясо. І адразу ж, толькі босс з'ехаў, я адразу ж перадаў яго жонцы, каб яна пабегла домоў. Боже, якая галота. Пытанне, як я у наш час мог давесці сваю сям'ю до такого стану? Вы мне можете мне кто-нибудь патлумачыць? Так, добра, ну что? Так, что это? Подобрать. Давайте поглядим нотатку. У холодильным пакуі висіць постер з пералікам рэцэптаў для тварын. А, глядзіце. Нам трэба глядзець, хто. А, у любым выпадку гэта ўсё цішэй там ходзіць адно з адным. У любым выпадку нам увесь час трэба ці хербал, ці вегетаблія. І толькі пінгвінам трэба будзе фіш. Окей, то бок мы ў прынцыпе чаго заўсёды болей трэба? Хербалу больше. А не паўсюль. Карацей, трэба даваць адразу з запасам, да? Возьмем. Адразу покладем по 3. Это будет 3. О, так это ўсё, што ёсць. У мяне яным з разлікам, я спадзяюся на тое, што я ўсіх паспею пакарміць. Ці яно будзе аднаўляцца. Так, давайте пакуль што гэта досыць. Ну, це смешная гульня пакуль. Я спадзяюся, яна не будзе занадта вось такой вось прям, як любяць, ну, не выжывальніцкая, дзе трэба не ўсё увесь час рабіць там. Вось так закінуў ежы, з'ездзіў, зайшоў у вальерчык, праверыў тэмпературку, какелды, там усё гэта. Так, туды. Мясо толькі жонка есть. Ну, ён ж сказаў, што перадай прыветы Лілі. Пэўна, ўсё ж таки дачка таксама есть мяса. Так. Так, калі працуеш, вроде працуе блогерам, што ён можа вынесці з працы? Цікава, сапраўды цікавае пытанне, вынесці, па-першае, з працы і вынесці куды? То бок, як далёка мне ад стола до стола трэба і што вынесці? Так, добра, глядзім. Гарна ежа. Я павінен даць трохі мяса моей дружыны. О, мы едзім адны паўфабрыкаты уже амаль што год, і гэта хрэнова для нашай маленькай Джині. Чаму ён Джині назваў Лілі? Ці Лілі гэта яго жонка? Давайте мы адразу гэта высветлім. Карацей, нешта незразумелае. Мяса мы перадалі. Глядзім квесты. Переверить вольер, нагадаваць тварины, зберете. Ну, все, тады давайте поедем. Правильно, нам ехать атрымліваць трэба. Нам просто трэба выбраць наступны вольер. А, давайте зробім паралакс. І яшчэ тэмпаралакс. А паралакс гэта ж нешта іншае. Это паралакс. Гэта не фізічная з'ява, нейкая паралакс. Падаецца, ці гэта хвароба? Паралакс. Гучыць як больш як хвароба. Але мне чамусь падаецца, што гэта нейкая фізічная з'ява, паралакс. Хрен з'ем. Давайте, гэта нас для тэмператур. Правильно? Тэмпералакс гэта збіваць тэмпературу. Дыагну. Ёкарны ты кардебалет. Я зразумеў. Нам будуць паказваць розныя вось гэтыя відарысікі, да? І тыпу па спалучэнню іх нам трэба будзе зразумець, што гэта за хвароба, і зыходзячы з таго, які мы зрабілі дыагназ,
які нам трэба будзе падбіраць лекі. Ну все, капзда усім жывёлам. Я ўзяўся за справу. Добра. Бігард. Лікаванне алергічных праяваў. Ну, карацей, нам все трэба збіраць, і я занадта... Пралапс яшчэ ведаю. Во, пралапс ёсць. Пралапс гэта 100%. Пралапс гэта з астраноміі. Во! Я памятаю, што это некае, ну, нешта такое. Як сказаў, фізічны з'яў, у сэнсе з сусвету фізікі. Так. Не то я націснуў. Стварыты? Не. Мы ствараць нічога не будзем. Мы ўжо стварылі адзін дротик. Ужо хопіць. Мослупняк. Паралакс. Не, паралакс. Трэба, каб да ранку дажыў галоўны герой, а жывёлы не абавязкова. Вось, таму што он сказаў, зранку мы атрымаем свой Феррары. Валабі. Поехали до Валабі. Я, конечно, не хочу не показаться неписьменным, але хто такія Валабі? Я, калі шчыра, не зусім ведаю, хто такія Валабі. Слухайте, а мне не трэба было паглядзець. Валабі. Кенгуровая радня. Все, я зразумеў. Ну, я бачу, што яны нейкія кенгуропадобныя. Нешта недзе швыргае, чуеце? Так, добра, давайте успамінаць, што мы глядзім. Мы глядзім гарыла, бегемот, Валабі. Мы прыехалі да Валабі. На Валабі трэба 2 кг травы і 1 кг садавіны. Окей, давайте гатаваць. Травяна. Рызаты. Ой-ой-ой, у меня загальная вага 8. А, яно, типу, ўсё аб'яднала ўсе гэтыя брыкеты, што я наклаў, яно, пэўна, ўсё аб'яднала ў одну вагу, і зараз мне гэта трэба, это атрымліваць 4-я частка. Крыху менш, чым 4-я частка. Ну, не так просто, як падаецца. І мало того, що 4-я частка, это яшчэ менш крыху, чым за 4-ю частку. Ай-яй-яй, нічого не дорезав. 1,8. Нормально. Я тут 20% дають ажно. Так, один і гэту. Бачите, все, я зрозумів. Не треба було одразу брати з таким лютим запасом, воно би зараз було неяк простей. 1 от 7,5 это амаль 7-я частка. Ну, это менее, чем 7-я частка. Слухайте. Это что такое може? Ну-ка. Просто! Вось то, калі будете пытаць у сябе ці у каго навошта не піць, вось для чаго не піць, для того, каб ось ад 7,5 кг 1 кг адрэзаць вось просто просто раўнюханька. Што там пра плітку рэзаў? Ты паглядзі, як я рэзаў плітку. Вось так я рэзаў плітку. Все, это мы прымаем, ежа готова, все, мы можем ісці... Ой, не той націснуў. Мы можем і ісці ліф. Не до конца пераклалі, нічого страшного. Так, цяпер мы прыехалі, мы выганяем вазок. Так, вазок выехаў. Это наш Ghostbusters вазок. Такі Ghostbusters. Ну, в сэнсе, што нешта. Ладно. О, можна бегчы, гэта каб хутчэй. Так. Один. Нібыта злева. Теперь справа. Чекай. Ой. Не, все-таки, наверное, я на покое в этом. Я по навушниках намагаюся, я знаешь. Зараз злева. Зараз справа. За дзвярыма. Ок. Так, добра, давайте паспрабуем. Ну, я думаю, что может там телефон внутри. Так, паглядзець, што ты гэта ў сэнсе як адысці, ну, калі мы пойдзем назад.
Так, Пенни, Салли, Эмми и Валли. Ну, мы пакуль же не ведаем, их пакуль не даследовали, пакуль что адчыняем вольер. У, роботы, вось такі тут жарт. Ха, здароў! Ці мне падаецца, ці фепісы крыху праселі адразу, як я выйшаў. Піты, пайсці, сысці, дзякуй. Ну, конкретно в сэнсе сысці, не пайсці, а сысці. Ну, типу, як будзеш збірацца сысці, ну, захочаш сысці, тады перад тым, як сысці. Я забыў, што трэба рабіць. Ежу трэба ўзяць. Бяром цабэрак. Здароў, шмыгі. Як шо, як? Я гляджу, вы тут нешта хранавата ўсе выглядаеце. Манюні, зараз будзем есці. Так, все. Смачно есте. Два пошли. Пенни, иди ешь. Хреново она выглядает. Конечно, это я нашел. Наригала. Ці мне подалося. Слушайте, нечто у них тут. Атмосферка у них тут, не дай бог. Я бачу, уже накекали. Добре. Це... Не то я натиснув. Так, это взял. Я зрозумів. Вось, бачите, зліва знизу показує, що у мене їх зараз 2 у руках. То есть я тобак я могу... Так, это я поклав. Нічого не рвуть. Я не могу зрозуміти, я не так у себе у... Мне подається, що їм не вельми добре. У гэтым самым. У Pacific Drive вось гэта ўся ўзаемадзеянне з асяроддзямі, ну, канешне, лепш працавала неяк, ну, все там так одно з адным, а тут ты подносишь, нешта ўсё нібыта раствараецца. Так, ну все, 4 я, падаецца, сабраў галдэхі. Нішто у іх тут атмасфера, я вам скажу, такая сабе. Так, я, падаецца, ўсё сабраў. Это что? Уф, ліхтар. Уф, нам не трэба. Температурные. Мне падаецца, что это ненормально. Некие максимально нездоровые гуки. Ну тут все хворые. 40. Не все, напэўна, ці ўсе. 39. А тая. Пенни, отчапися. Эмми. Эмми выглядае неяк больш здаровай. Ну, тут 2 захварылі. Так, окей. Уф, фильтр. Трэба ж уф паглядзець. Ага. І шо, можа, давайте глядзім, можа падысці можна там. Вялікі вольер. Так, это здоровое, Я, правда, не ведаю, что я гэтым фильтром могу поглядеть. Так, это я что, их разбудил? Так, даруйте. Ну, это температура. По гуку, подається там еще и символ гуку. Потому что яны гуки некие дивные робить. Так, это что? Это гук. Это как раз таки, напевно, записывать. Что это не выявлено? Что на веке? Стой! Подвести ближей. Чому дед про гэты аппарат ничего не рассказал?
Стой! Стой! Я думаю, гэта, напэўна, не так працуе. Я так і не... Нешта то не заўважылі. Так, добра. Гэта окей. Рушніца. Шпрыц для крыві. О, можа гэта? Так, кроў можна ўзяць толькі у нерухомым стане. Гэта, тыпу, мне трэба вырубіць, і потым яе можна паглядзець на кроў. Ветган. Это у мяне ёсць ветган. Это аса. О, аса. Так. Мне патрэбна сачыць за паводзінай жывёл падчас гучных гукаў. Калі жывёла паказвае страх, і гэта паказвае, што яна хворая. Я і так бачу, што яна хворая. Дык можа мне трэба ўсё ж таки ўзяць гэты гуказапісваючы інструмент. Ну. І шо? І што? Ну, я стаяў, я побач, і яно нешта шпэркала. Ну, ты, можа, просто паказваеш, што яны хворыя. Ну, вось гэта, типу, здаровая. О! Амі 66 і 0. Ну гэта можа паказваць, што яны рэагуюць на гук, і значыць яны хворыя. Можа так. Нешта мне падказвае, што ёсць у мяне... Так, я спадзяюся, што гэта сам... Так, гэта зялёненькая, ну-ка. Я ж рабіў. Не зразумеў. Я ж рабіў гэты самы, у мне ж быў, не? Сховішча на станцыі. Я, можа, мне не трэба было адразу не да іх, ну, трэба было не да іх, а адразу іх. Я не зразумеў, я ж рабіў гэты самы паралакс, гэты там паралакс. Дык ён яго, у той раз ён яго, я тыпу націснуў проста на стрэліць, і ён яго тыпу зарадзіў. Зараз ён яго не зарадзіў, я, можа, не заб... Я зрабіў гэты паралакс, а я не забраў. Ёкарны бабай. Чакай, так это ж я могу... Трэба зачыніць дзверы і ісці. Во, бачыце, тыпу я у Амі запісаў. Але галдэхі, гэта я магу даведацца толькі, напэўна, калі вярнуся да цягніка і это самае. Чакайце. Просто ці ёсць... Ну, кудись посмотрю. Я не могу. Я ж его не взял. Ну-ка. Гаўніндзій. Типу, зараз я павінен яго туды. Зараз мы его запампуем. І, імаверна, нам пакажа на паразітаў. На паразітаў. Бачите, показывает ты самый символ паразитика. Значит, нам показывают паразитов. Ну, по моей логике, не что такое повинно быть. О, бачите, показали, что голдышка нормальная. Малпочка, здоров. Значит, с голдышками мы разобрались. Яны просто температура. Окей. Добра. Значить, я тады зараз мне трэба зрабіць, атрымліваецца, 2 гэтых тэмпералакса і стрэліць у 2 жывёлін. Я думаю, што на пачатку гульні яны не будуць мне тут, вось, бачыце, я его забыў адзін раз. Не будуць яны мне 300 хвароб розных. Спачатку пачнуць з чаго папрасцей. Тэмпералакс.
Так, стварылі, выходзім. Некая приставка консоль некую, якую торковая, цікавая. Все, у нас есть 2 темпоралакса. Забегаем. Open the door, please. Next station. Ну-ка. Уже. Зараджаем. Так, Амі, мебля. Так, я зрозумів. Стой. Зараз. Можна почекати, пакуль яны прыснуць ці ззаду, як на ось. Райлі, типу, ззаду подиходь, і все буде добре. Ага. Так, это же... Господи, все это хворые. Да, это хворые. Валли. Валь, ты здоровая. Оп! Не, забивать не треба, мы их лечим. Это я в яе стрелил? И что это? Не может быть, что я не поцелил. Этого не может быть просто. Показывает, что червоное, правильно? Там же я думаю, что не так принципово, куда я стреляю. О! Это что такое? Вы что, хотите мне сказать? Что у іх не просто температура? Мне треба што, зараз зразумець, якая у іх хвароба? Ну, цудоўна, я такі 2 темпорлакса перавёў. Окей, я думаю, все на нейкі незадоволены. Я бачу, на нейкі незадоволены. Так. Задачка. Типу, мне, магчыма, трэба запісаць гукі і Пенні, і Саллі, і для... І праз гэта я тады зразумею, што ў іх за хвароба, а вось з вільготнасцю я зусім не зразумеў. А як мне вільготнасцю іх праверыць? Так. Ну, з галдэхамі мы зразумелі, у іх усё добра, это я праверыў. Гэта блуд скрынінг. Дык што, взять блуд скрынінг? Вось, ну давай. А як яны ж думаеце, яны... А, яны ж павінны быць абезрухомлены. Абезрухомлены. Гэта значыць, што мне трэба чакаць, што яны лягу спаць? Я націснуў прыгалубіць. Так. И... О, я зразумеў. Так, это была Пенни. Теперь нам трэба зловить Салли. Салли, стой. Салли. Масюся, стой, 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 моя хорошая. Ну, а я не то натиснул. Короче, я перший раз натиснул на мышку, и ён уколол. А зараз я, напевно, повинен стать. Ось, все. Я просто думаю, скажу, що яны повинны бути обезрухомлены. Я подумал, что може треба ці стрелять по их, ці усыплять, ці нечто такое. Так, ну, кров мы взяли. Я зразумеў, что значок этой кропли там на стенде это не вильготность. Это кров. Так, а что? Ёсць у мяне подозрение, что мне трэба на цягнік, і там хутчэй за ўсё ёсць нейкая... А что у вас тут такая? О!
тут будзе можна будзе крыху набрацца рэагентаў, не? Во, транквілізатар ёсць. Во, так тут трэба часцей хадзіць па кутах. Во, это мы ўсё забіраем. Энтони Хопвуд, ну-ка. Энтони Хопвуд, я штосьці бачыў жахлівае. Я стрэляў летальным дротикам, але адной дозы ў гэту тварыну, ні адна доза гэту тварыну не бярэ. Патрэбна штось каля 300 мл выйшла. Трайца. Ну, карацей, я жывы. Окей, 300 мл на нейкую пачвару. І ёсць падазрэнне, што на гэта на пачвару інфекшн. Ну, тут пакуль не зразумееш усе гэтыя хваробы, канешне. Будуць пытанечкі. О, Саллі. Неабходна для збіральніка крыві. Вось, Пенні. Во, у нас все ёсць. Мы зараз мы пойдзем глядзець кроў гэтых самых. Так, а наш што, ну-ка, што кроў браць? А наш перс хто па адукацыі? Было ж слова, што ён вучыўся у гэтым самым, на нейкай там на біохімфак, але правучыўся нядоўга, і гэта ты покажа яму. Ну, калі ты там нават крыху вучыўся, ты зможаш там ты самы крыху іх там перамяшаць. Вось, збіральнік крыві. Пусты поклал, пусты забрал. Все? Пачакай. Все. Цяпер, як я разумею, нам трэба назад просто. Ну, могли б мне и там информацию показать. Ну, добра. Ну, все з крывёю добрае. Значыць, нам трэба зараз браць гэты гукавы інструмент і ім не забываць інфармацыю. Так, што? Іх ванітуе, у іх дакладна абязвожванне. Можа быць. Телефон там, відаць, які званіў. Да? Ну, ён уже не званіць, конечно. Глісоў трэба было рэгулярна ганяць. Ну, з галдэхамі у іх усё добрае. Могу бы ушытку запісаць, згодны. Так, бярэм вось гэты АСЗТ і нейкім чынам нам трэба запісаць гукі хворых кенгуру. О! 13 470, ну это болей, пэўна, чым... І што, мне трэба атрымліваецца... Не нейкім чынам. Трэба подловіць, пакуль яна ці будзе рыгаць, ці спаць 8000. Ну да, таму што у гэтых у здаровых гэтыя лічбы былі ў разы менш. Вось як оно працуе. Так, тут кладзем. Давайте глядзець. І потым пойдзем у... Вось. У нас ёсць Пенні, Саллі, тэмпература, і яны сябе беспакойна паводзяць. З гэтай інфармацыяй мы пойдзем. А куды мы пойдзем? А дзе я бачыў? У цягніку я бачыў, ці я тут бачыў хваробы. Падаецца, што ў цягніку, напэўна, інфармацыя. Што? То бок трохі разумею, а то можа ён айцішнік. А, не, ну каб айцішнік гэтую гульню мы б ужо адразу бы правалілі. Так мы, можа, і факсы прымаць умеем 100%. Гэта свядомы чалавек, і ён павінен у гэтым разбірацца. Дзе я бачыў хваробы? Давайте ўспамінаць. Можа, у камплюктары? Напэўна, у камплюктары, я думаю. Да, дыагностика. Ну, давайте глядзець. Вось хвароба. Бачыце, а іх тут не так і шмат. Вот, чума ёсць. Гэта менінгіт.
Менінгіт, таварышы, все. Першая серыя доктара Хауса скончана. Пакуль вы ўсе думалі, я разабраўся. Гэта менінгіт. Ну, ці ваўчанка, я, канешне, адразу думаў, але гэта менінгіт. Так, я і не чула пра такую дыагностыку праз гук, а ты думал? Не, ну гэта ў сэнсе, што мы зразумеем, тэмпература павышана. Паводзіць сябе ненатуральна, розныя гукі робіць. Вось мы адразу кенгуру з менінгітам. Ты вы разумееце, трэба ва ўсіх кроў узяць? Не, мы ва ўсіх браць не будзем, таму што навошта мы будзем глядзіце, хваробы без гуку, а кроў можа быць без гуку. Вось бачыце, кроў гэта віразкавы каліт. Это калі пэўна какахаюць крывёю. Запаленне тоўстай і прамой кішкі, што суправаджаецца болямі ў жываце, дыарэі і рэктальнымі кровацёкамі. Вось так. Вось такія, не дай бог, хваробы сустракаюцца ў гэтай гульні. Карацей, менінгіт. А чым гэта лячыць? Яны яшчэ ў розных... Ці што? Показывает там нам 4 жывёліны, што трэба даследаваць. І запалення. Окей. Выберце фільтры сімптомаў, щоб знайти... это, напэўна, скрафтыці. ГРВ. Хто ж ГРВ, я не ведаю. Алергічныя праявы. Хваробы крыві. Лікаванне інфекцыі спрычынены бактэрыяй. Энтеракок у нас некія. Я що, доктор? Антымікробны вось, мы можем зрабіць, нам трэба зрабіць нейрамет. 2, там, спадзяюся, будзе 2. Мне кожен раз там як бы дірка-то на 1. А што? Цікаве. 2 да... другі. Так, що там? Какакі ва ўсіх нармальныя, ўсё правильно. Навошта это самае? Адразу глядзім какахі. Я лічу, нават можна было адразу. Заходзіш так у вольер, рукой уперад, і адразу правяраеш, які там это самы стол. Пачынаць трэба з каках. Якія галдыхі глядзець? Грві гэта врві, орві. Дзякуй, хлопцы. Вось дай бог тебе здароўя. Так, мне ўжо жудасна. Так, пайшлі глядзець, якія ў кенгуры какахі. Мы ўж паглядзелі, мы ўж збіралі іх. Пакінулі поўны зоапарк хворых жывёл на недавука замест ветэрынара. Все так. Открываем вольер. Это самае... Ён же калі прыйшоў, ён яшчэ сказаў, што тыпу 2 гады, па-першае, не працуе зоапарк, то бок зоапарк не для наведвальнікаў. І тут ёсць вучоныя. Гэта дзядзька сказаў, і наш пытае, навошта тут вучоныя. І той пажартаваў, тыпу, што вучоных... Што ён таксама думае, што вучоных трэба трымаць у зоапарку, тыпу, усіх разумнікаў. Ну, вось так што тут, імаверна, ёсць вольер з айцішнікамі. Так, нам стрэльба трэба. Это кру. А вот здесь стрельбочка. Так. Значится... Нет, не транквилизатор. Стоять. А як мне его достать? Ну. И что это? Якую тут кнопку натиснуть, каб ён дастаў транквилизатор? Не, я уже тут усё перанацискаў. Q гэта змяніць. E, R, O, R. Нейрамет. Все добра, разобраліся. Нейрамет. Я вось калі на склад, я ж на фармацэўтычным складзе працаваў. Вось там быў у нас нейрамет, я памятаю. Были такие леки, нават беларускі творца рабіў. Пені! Давай-ка! Так, трэба падыходзіць ззаду. Вось наша пені.
Вось, я трапіў. Вылечылася. Адразу, імгненна. Вось гэта я разумею. Гэта я, конечно, спецыяліст. О, рыгае. А, заправіць жа трэба. Так, я транквілізатор зноў торкнуў. Не рамет. Саллі. Засталася Саллі. Саллі, давай-ка там трымайся, масюся моя малая. Усіх жывёлак выратавалі. Якія мы з вами малайцы. Але мне ёсць падазрэнне, што ну тыпу там ж на выбор было адразу 3 месяцы, куды можна паехаць. І я думаю, што ў залежнасці ад таго, каго мы будзем першым выбіраць і каго ратаваць, кожны наступны ўжо будзе ўсё горш і горш сітуацыя. Мне чамусь так падаецца. Так, ну ўсё, мы тады ўсё зрабілі, усіх выратавалі. Ну, канкрэтна ў гэтым вальеры. Так, шо, мініган, кенгуру, як коні ззаду не лягаюць. Хэдшот, дык я ж разумны, я ж не зблізу, я ж чакаю, пакуль яны рыгаць пачынаюць. Калі млосна робіцца. Так, адсюль трэба пхаць. Ну-ка, оп. Кенгуру лягаюць спераду. Ну, вы ж бачылі. Так. Ён дакладна там быў, вальер. У вальеры телефон. Давайте я зараз схожу до станции, калі телефона там не... Ситуация. Ребята, сос. Нам нечто недоброе. Зараз злева, зараз справа. Все далей. И телефон больше не звонить, правильно? А коли выйсти? Некое дзіўна это. Я с телефоном, я его слухаю, ён увесь час нібыта з розных месцаў телефону, ну, звонить. Так что это все такое. Справа за тебя сейчас с каналами напутано. А, так у меня не может в уши. Ну подумай, ну и что у меня навушники, что у меня левый на правым был, и что вы мне зробите? Я у іншым городе. Ничего страшного. Так, покой з лутом. Так, я у ім быў, але давайте яшчэ раз я збегу хутенько. Можа я что там пропустил? Валаби, welcome to the zoo. Не, я, падаецца, ўсё ж таки ўсё тут абабраў. Все абабраў. Нічога страшнага. Я кажу, у мяне гэтыя навушнікі зусім нядаўна, так што я ўвогуле не бачыў. Там маленечкая літара. Ну, разбярыся, во! Тут маленечкая літарачка. Всё. Она вот амаль што ў адзін колер з гэтым самым. Паспрабуй ты яе ўбачыць. Так, вось і телефона не стало. Ну нічого страшного, на яшчэ раз уже набяруць, яны ж уже набирали. Так, ну мне падаецца, што ўсё, давайте тады будем рухацца далей. Валабі, гары, слухайте, гарылы гэта гучыць вельмі небяспечна, таму, конечно же, мы поедем до іх. Я думаю, что гарылы якраз таки это уже ты такие жывёлы, что ты так просто не падыдзеш і неяк там написано прыгалубіш. Тут ты уже, конечно, не прыгалубіш. Літара Г на іншым баку я. Ось, ну, ось так адбыв, это самое. Ну, все правильно. Г. В принципе, можна яшчэ як адзінку яе ўспрыняць. Мы приехали до Горилла Station. Это новая станция метро на Зеленолужской линии. Что нам трэба? Давайте адразу поглядзім по кухні. Что у нас гарылы ядуць? Ну, так само я... Мне падаецца, что гарыла на... А, у іх садавіны болей. Ну, давайте. Відхілення 20%. Я зараз ось як трэба. Рэжем. 1 кг. О, так, 1, а там 7. Ну, тут зноў таки трэба недзе 7 частка. Подобно? Ну, я думаю, что тут больше.
просто это некий самый хай уровень. Давайте садовину. 2,5 с 6,5. Так. Ну, это певно. Так, это 3,325. Это полова. Уніде. Я думаю, что... Не так. О, ну уже маханул. Маханул на КГ не туды. З'явілася задание вернуться у хаб и нечто уключить. Да, я пропустил. Зараз погляджу, стаіць звоніць. Хлусня, калі б гэта была Зеленалужская, ты б чакаў цягнік 20 хвілін. Я, дарэчы, сам яшчэ так і не быў. Я один раз в метро за апошні год першы раз поехал. Ехал, и мне на молодежное нечто такие. Переход на Зеленалужскую стыжь. Что, кто, куды? Якая Зеленалужская? Что адбываецца? Так, прыняць. І же готово. А что было у хаб, да? Я пропустил. Трэба поглядеть, что там у хаб. О! Карате, ён сварыцца на мяне, што лаецца, што я той самы телефон не падымаю, ты разумееш, хутка будзе пастаўка мяса, і табе патрэбна намалоць свежаніны. Зразумеў? Зразумеў. Я адправіў табе пасылку з ампуламі. Ага. У паштовай скрынцы. Окей. Ага. Ну так давайте вернемся. Я думаю, что... Ну, я не ведаю, як гэта тут працуе. Ну, ты поведаце, что там, кожная поездка будзе там пагаршаць становішча, ну, стан гэтых самых жывёл. Працуе оно тут, так не працуе. Как часто можна туды-сюды ганяць. Я думаю, что оно неяк тут усё ўплывае. Ну, як ёсць. Каго мы кормім мясам? У спісе няма... Вось. Я таксама... Там у спісе няма драпежнікаў. Адзіны гэта толькі пінгвіны, якія ядуць рыбу. Мяса ніхто не есць. Так, ну пайшлі. Калі што, гарэлам мы ўжо нарэзалі. Гэта нам трэба тады збегаць сюды. Ну-ка. Выдаў дык выдаў. Гэта дзякуй. Надаваў, дык надаваў. Ну, дарэчы, да, каго мы кормім мясом? Мы жонку кормім мясом, все правильно, Рыёна. Так. А што з мясом? Дык каб вось гэту мне адчыніць, хутка будзе пастаўка мяса. І ён яшчэ кажа... Можа, мне трэба адчыніць спачатку дзверы? А, не. Вось гэта трэба. Ён сказаў, там рычаг нейкі трэба будзе дзёрнуць. Што? Чалавечына? Приколы нашага гарадка. Нам забороняют есть мясо. Ну ты что, подурел? 5 хвилин. Не буду есть мясо 5 хвилин. Добро. Hello? Damn. I mean, Night Zookeeper Paul Connolly. Don't worry, Paul. It's me again. How's it going? Do you need any explanations? Oh, I definitely do. I thought you had beef or, I don't know, lamb in the fridge. And there's a long-necked pig. You see, Paul, dozens of parasites spread from the mother every day. They infiltrate our animals and they turn into, how shall I put it? Well, monsters. And they have specific tastes. They need meat. What the hell is the mother? Relax. The mother is securely locked away. Not much is known about her, so they study her. Forget about it. You know your tasks. Don't worry about the rest. Fuck! I gave a piece of meat to my wife. You did what? Sorry, Paul, but it's really ridiculous. Life gives you a chance to become a worthy, well-off person, and you take the easy way, descending to simple theft. There won't be any more indulgence, so if they say grind bodies, you grind. They'll say kill, you kill. Got it? Got it. Just tell me where my phone is. I'll call Lily. Maybe she and Gina haven't eaten yet. I won't allow it, chum.
If you call your wife, it'll be a direct violation of the NDA. No, Paul, you won't drag me into this. You'll have to fully feel the consequences of your misdeed. And now stop whining and go to work. Бля. Ситуация кайфы просто. Карацей, мы, оказывается, перамалываем на мясо тут чалавекаў, і вось гэта ўся дзіўная даволі сітуацыя. Ну, давайте прызнаемся, што яна сцэнарна высмактаная з пальца, тыпу яны тыпу нам трэба нешта прыдумаць. Вось давайте мяса нейкае будзем аддаваць, я ж гавару. Вельмі гэта ўсё дзіўна выглядала, і гэта для таго, каб мы зараз тыпу адчулі дзіўнасць усёй, у прынцыпе, сітуацыі, што мы аддалі чалавечыну сваёй собственнай жонцы уласнай, і это самае, і наша дачка зараз будзе есці чалавечыну. Карацей, тут ёсць нейкая мамка, гэта пэўная нейкая... Яно жывое. Ой-ой-ой, ребятки. Алло. Hello? The Night Zookeeper, Paul Connolly. Why so grim? Problems? What the hell is going on here? Fuck. I almost threw a live girl into the grinder. Where did she come from? Alive? Well. 20 millixylazine and she's still with us. But fortunately, this problem is easy to solve. Pull the drop lever and the girl will turn into a couple of bricks, just like you've dealt with before. Easy peasy. Fuck! I suspected this place wasn't clean, but why else such big bucks? I can grind a couple of bodies, but I'm not going to get involved in crime and risk my family. Fuck you. Well, no one is asking you. In general, look at your hands. What the hell is this? Did you poison me? Poison? Who do you think I am, a desperate housewife? No, Paul. I infected you. And by the way, I did it for your own good. You see dozens of parasites spread out of the mother every day. They infiltrate our animals, and they transform, to put it mildly. Well, let's say they mutate. What the hell is this damn mother? Not much is known about her, so they study her. But right now, the same parasite is squirming inside you. And if you behave well, they'll take it out. And if not, who knows? Maybe it will be even better for Lily and Gina. Fuck! Цудоўная гісторыя, нас яшчэ як бы заразілі гэтымі самымі чарвямі, і цяпер мы, карацей, мы ўсё нас павязалі. Цалюліт. Вось так вы толькі што бачылі, як выглядае цалюліт у жывой прыродзе. Ой. Ну, што я магу сказаць? Праца. Так, я дав тобі доступ до рецепту для заражених зразків на фабриці кухні. Окей. Не спіть? Ага, я думаю, буду уже перебирать, ну, в сенсі, туди. Глядите, як для нас приховали. Говорит, не, я приховал, коли что. У меня никто не пытал 18+, не 18+. Да. Так а что, мы не будем мясо з її робити? Так одного, что я уже збирався натискать. Ну, типу, вот такие. Ой, блин, у меня нема ніякого больше выбору. Давайте перамолим гэтага чалавека. Ну, я не так спадзяваўся. Я думаю, что яшчэ прыйдзе час, і мы яе яшчэ туды засунем. Так, добра. Типу... Нагадувати інфіковану тварину. Заготувати м'ясо. Ну, м'ясо я не заготовав. Ах, це був мой вибір, напевно. Типу, я мог, напевно, її все ж таки опустити, а мог зняти. Я підійшов, ну, типу, гляжу, зеленая горить. Ну, типу, ну, давай, натиснем. А можна взяти її зараз? Чорт. Назад я її вернуть уже нельга. Ну, хрен ее. Ну, поехали до гориллы, ну. Да.
Што ён сказаў нарабіць, ці мне падалося? Ён нешта сказаў, я там нешта сказаў, зрабіць нарабі. Транквілізатары. Глыбока ў душы Рудзі ўсё ж не зусім маньяк. Ой-ой-ой. Памятаеце, это ж быў нейкі спрэчкі пра Baldur's Gate, што я ўзяў это чалавека сабе у галоўныя персанажы, а тыпу, што і мне нехто там сказаў, катсін сказала, што тыпу ты ж гуляеш у фантастычную РПГ, ты можаш рабіць што заўгодна, што захочаш. Вось, там я гэтага не зрабіў, а тут я магу зрабіць тое, што у сапраўдным жыцці я бы не зрабіў. Напрыклад, перамалоць чалавека на мяса для таго, каб пакарміць жывёл у зоапарку. Вось такая, карацей, гісторыя. Так, добра, ну што, паедзем, правильно? Я правильно разумею? Гэта ў нас перверці бар'ер гарылы. Нагадаваты інфікаваны тварын, нагадаваты. Ну, гадаваць гэта гадаваць. Але нагадаваты, як я разумею, на украінскай гэта крыху мае іншы сэнс. Інфікавана тварына. Ну, ў сэнсе, можа вылікаваць, вылечыць. Значит, мы едзем да гарыл. Наколькі я правильно ўсё зразумеў. Мабыць, ім патрэбны дзеўкі голыя. Все так. Можа, ім трэба, яны былі жывыя. А прыкіньце, яны насамрэч не думалі, што мы будзем іх у мяса перарабляць. Типу, мы прыслалі голую дзеўку, гэта просто голая дзеўка, а ты яе на мяса пусціў. Вот тады было бы так няёмкая сітуацыя. Так, гаджет мабіль выязджае. Поедем. Ага, траваедны жывёлак чалавечым мясам. Ну, яны... Так, а чаму ж, як бы... Часы такія. Поедем, караці, да гарылаў. Неба нельга забіваць супартыцаў. Нічого не ведаю. І нельга забіваць і есці. Магчыма, я бы тады пагадзіўся. Нельга забіваць. Зноў-таки, это мне Рэгана прыгадвае, што я эту самую Лизаэль, як я там, Лизараэль з Baldur's Gate 3 забіў. Потому что, ну, она такая неприемная. Слухайте, мне падаецца, что тут трэба было адразу эти транквилизаторы брать. Ну, давай, спрабуем. Яны будут за кратами, не? А, яны так будут ходить. Яны могут на меня кинуться? Так. Это паразиты, их прымушаюць мяс. Не, гэта мы уже зразумелі. Так, паразиты ўнутры, яны ператвараюцца ў гэтых істот, і для гэтых істот ужо трэба мяса. Усё так. Ну што, бяром цабэрак. Бяром цабэрак. Ну, яны, я думаю, яны не павінны мяне. Так, хаця агрэсія па логіцы была бы адным, ну, таким... Одним з самых натуральных і першых прыкмет нейкай хваробы, я думаю. Ну что, товарищи, идите, есці пададзена. Так, это цабэрак, гэта гаўнерык. Давай, адразу. Можно адразу... Сілі смешно. Можно одразу срундель и это самое. Но тут не... Это что? Алдехи, а уже ее глядите. Я думаю, что не подъели, а уже навалили. Там еще лежит. Чаго? Тут одни самцы. Ну-ка. Я, калі шчыра, так сходу не зразумею, хто там самка, хто самец. Я, як кажуць, пад хвост не заглядваў. Опа! Декстер! Тупо чисто грэческая смакоўніца ляжыць такі. Оу май. Гэта ўжо Dungeon Master. Гэта не меней. Там была міна, я пропустил.
Так, ну что, вы на галдешили где, не? Дали орехи подращивали. Так, это третья была говнеха. Нідзе яшчэ павінна быць чацвёртая. Вось. Прагрэсіўная стая гарылаў, адны самцы. У іх усё добра. Вы вось не чапайце гарылаў. Яны вось вырашылі так жыць, а ім добра. Жанчыны, эмансіпацыя, яны вырашылі... Так, нам же гэта трэба... Можам... Ну, яны, ў прынцыпе, не выглядаюць на хворых. Правда? Але кроў мне цікава, як я ў іх буду браць. Я б, калі быў бы вялікай гарылай, я думаю, што я бы не абрадаваўся бы, калі б мяне бралі бы кроў. Вельмі бы не абрадаваўся. Я бы не абрадаваўся нават, калі б у мяне нейкі хрэн хадзіў па вальеры. Я думаю, што гэта вельмі небяспечна ў сапраўднасці. Ну, нейкі тут усе здаровыя. Чиф. Подается нормалевая температура 38,7. Чисто нормальная мужицкая температура. Леха помирает. Пеппер, Тор. Тут что, 5? 4. Яны тупо начили, у іх усё добрае. Декстер, гэты і гэты. Все. Що там? Дык і що гэта рабіць? Дык мне трэба збіраць кроў ці не трэба? Ну, типу, яны ж выглядаюць як здаровыя. Ну, з гукам падаецца ўсё ок у іх. Галдэхі. Ну, давайте я паспрабуем для пачатку галдэхі. Поглядим галдэхі для пачатку. О, яск, бляск, здоров! А що по квесту? По квесту трэба іх лячыць. Што по квесту? Вось трэба, як я зразумеў, нам, ну, калі мы прыйшлі да кенгуру, так, это мы сюда яшчэ прыйдзем. Калі мы прыйшлі да кенгуру, там было відавочна, што яны хварэюць. У іх там тэмпература, у іх там, так, во, сюды. Ну... не бярэ. Там было зразумела, там была тэмпература, там было бачна, што ім хрэнова, іх там ванітуе, ўсё такое. А тут яны як бы, падаецца, здаровыя. Ну, ходзяць, ну, ляжаць. Ну, так а што, гарылі паляжаць ужо нельга. Нормально мужички там прыляглі, это самае. Вось, так што... Давайте поглядзім. Глядзім галдэхі. О, а я торавы галдэхі не сабраў. Вы бачылі? Мне трэба атрымліваецца зараз што? Гэта мне зараз трэба торавы яшчэ галдэхі глядзець. Тор гэта адзін з іх там з 4. Мне падаецца, што я сабраў якраз таки 4 галдэшыны. Ну, кенгуру гарлапанілі, все правильно, а гэтыя... А як вось мне разабраць, колькі і каго галдэхі я сабраў? Ну, в сэнсе, зараз там я паказваю, што Тора яшчэ галдэхі, але просто я ўпэўнены, што я 4 разы засмоктаваў гаўно. Ну всё. І што, мне цяпер трэба асобна, таму што мы не высветлім, хварэе ці не хварэе Тор. Цяпер прыйдзецца... Не зусім зручна, але гэта я разумею, што зроблена для гэтага самага. Загрузка локаций, перагрузки. Вот это зачинение вольеров, это не вельмі зручно. Давайте зараз поглядим, что у Тора. Просто одни галдэхи быть не могут. Бок, калі хварэюць, давайте, може, мы адчынім хутенько поглядим. Завданне выканано. Суньте. Чекай. Ну, гук трэба і кроў. Давайте адразу я пагляджу, што там можа быць з галдэхамі. Так, ой, не то я націснуў.
Так у тым сэнсе, што ты ж не разбіраеш, ты ж не бачыш, што іх просто трэба, калі іх там 4 гарылы, то трэба сабраць 4 кучкі. Але я ўпэўнены, што я 4 і сабраў. Ці нехта насраў 2 разы. То бок нехта есть у 2 разы больш, чым іншыя. Глядзіце, Тор здаровы. Окей, то бок у нас хварэе толькі Пеппер. Галдэшныя хваробы гэта не гастраэнтэрыт, таму што тэмпература. Гэта не сальманалез, не сальманелла, карацей, гэта не грып. Адзінае, што гэта можа быць, не адзінае. А, яшчэ кроў жа можа. Гельмінты, але гук. Ну, з гукам падаецца ўсё добра. Алергія. А, просто галдыхі можа быць. Вы бачыце, можа быць просто ротавірус. Карацей, пакуль мы з вами... Варыянтаў шмат. Я хацеў паглядзець, колькі варыянтаў шмат. Варыянты ўсе. У сэнсе, што з усімі можа быць іконкамі, з усімі 4 і можа быць толькі з адной. Так што прыйдзецца нам зараз і з гэтай самай бегаць. І гук глядзець, записываць і кроў збіраць. Як вызначыць, дзе чые, ты ж у адзін слоек збіраеш. Ну, я спадзяюся, што неяк там унутры існуе это самае па камерах. Оно там усё размяшчаецца. Бяром запіс гуку. Товарищи, я хочу взять у вас интервью. Товарищ Тор, 114. 130 нормально. Это не 8000. Не. Товарищ Пеппер, стойте. Я хочу с вами поговорить. Товарищ Пеппер, дайте поговорить. Вот это ён нешта нейкі, да? Так, у яго з гуком. Окей, я зразумеў. Товарищ Декстер чаго ад мяне цікае? Нейкія неўпэўненыя ў сабе это самыя гарылы. Ну, у яго нейкія там таксама это самае на спіне нейкія балючкі. Чифа я даследаваў. Это не боится. Тут ты падаецца ўсіх, да, паглядзеў? Чиф, ці шеф, Тор, Декстер і Пеппер. Пеппера я ўжо паглядзеў. Пеппер якраз таки это той, хто у нас хварэе. Вось ён ідзе. Вось у Пеппера мы зараз толькі кроў і возьмем. Зразумела, што крову ўсіх мы браць не будзем, правильно? Ну, яно па логіцы, канешне, можа так быць, што тое, каго усе 3 добра, у яго можа быць хреновая кроў, але я думаю, што пакуль што нам не будуць даваць 2 розныя хваробы у адным валеры. Я думаю, што хутчэй за ўсё, а як его зараз нам прыгалубіць? Ну і як гэта мне зараз? Есть мне подозрение, што мне трэба... О! Некага так... Оу май! Прысеў такі. Ну давай, пагладзь мяне. Всё, кроў узялі. Перад тым, як збіраць нешта, загараецца. Можа, там можна пабачыць. Не. Там падаецца... А, можа быць, там падпісана, там можа паглядзець. Можа, там дзе-небудзь маленечкімі літаркамі імя напісана. Але, я думаю, яны б уже... Ну, хаця, гаўніхі падпісваць таксама справа важная. Таму што, напрыклад... Ну, ладно. Так, пакінуце. Пайшлі кроў глядзець. Так, давайте адразу зойдзем сюды, каб я не забыў. Да стоража зайсці трэба. У стоража, я думаю... Так, гэта не выглядае як пакойчык запас. А не, выглядае нормально. О, КПК. Зараз нам будзе працяг гісторыі чувака, які это самае друціка рабіў. Так, я нарэшце знайшоў спосаб вылечыць гэтага чортавага мутанта з дапамогай эксперыментальных лекаў. Знайшоў доступ да КПК нейкага Сіджэя. Імаверна, ён тут важны чалавек. Зарабіў мутанту ін'екцыю токсікус фераліс, і гэта гаўно сапраўды спрацавала. Цудоўная навіна. І гэта падобна, што мутанты могуць імітаваць розныя хваробы. Буду працягваць сачыць за імі.
Окей. Это ён як бы это я думаю, что это некі там былы наглядчык до нас. І ён пакідаў такія запісы. Телефон. Окей, тут есть телефон. Я зразумеў. Яшчэ одна КПК, яшчэ одна гісторыя, яшчэ одна гісторыя гэтага Хапвуда. Калі яны ператвараюцца, мяса можа іх супакоіць. Окей, добра. Що там? Так можа ты даішнік, а яны бухалі за стырном. Хто? Ты што? Ты про то, што я бегаю з гэтым апаратам? Ну, можа быць. Нехта Дэкстера за лытку куснуў. Дык яны там усе нейкія пакусаныя. Некі зусім ціхія гарылы, недапрацоўка. Я ўвогуле не разумею, чаму мы можам так вольна зайсці да іх у вальер. Мне падаецца, думаю, што мы зараз гарыл будзем неяк праз краты намагацца кальнуць ці нешта там паспрабаваць зняць нейкія з іх гэты самыя даныя, але ж вось так дык так. Луту я там нешта забыў, добра, сейчас зайду. Так, кроў я здаў. Мы можем тут адразу паглядзець. Ён будзе паказваць кроў. Каля дзвярэй на складзе ампула. Добра, дзякую, хлопцы, пагляджу зараз. Так, усё так, у яго і кроў яшчэ. Гук, кроў і галдэхі гэта гельмінтоз. Гельмінтоз. Варыкознікі, сепсіс. Бактэрыяльная інфекцыя, ротавірус, чума, мігрэнь, нерамет не то, гэта мы ўжо ведаем, эспірус, лікаванне грыпу, нармалізацыя ШКТ, інфекцыя, хвароб крыві, алергічныя праявы, тэмпература, эвтаназіі тварын у крытычных выпадках. Я не зразумеў. Дык а дзе каліт, сепсіс, ну, бактэрыяльныя інфекцыі. Гельмінтоз это ж не бактэрыя, гельмінты гэта ж чэрві. Ротавірусная інфекцыя, чума. Ну, это самое, все, что с чумой связано. Мигрени, менингит, лептоспироз. Это явно не это самое. Лікування гриппу. А, во, антипаразитарная речавина. Вось яна. Это вот гэта пэўна. Ну, я так думаю, правильно. Глядзім яшчэ раз. Пробіотыка для нормализации ШКТ. Это что, щитовидка? Бактерии с причиной лікування инфекции, с причиной бактерий Ehrlichia murris. Не веду, кто это такая. Хвороб крови, аллергичная. Ну все, это, я думаю, все-таки мы правильно с вами выбрали. Это же паразиты, правильно, гельминты. Все, пошли лечить. Я ж хуёв. Я вам скажу шчыра, я аж прям аж поданемел это самое. Все, я его забрал. Что я могу сказать? Евгения Горыла. А что это 3 сардечки? Мне что, 3 транквилизатора? Не, мне 3 больше не транквилизатора. Где она? Бунина. Жорсткая. Так я Пеппера повинен был вылечить, а не яе.
Так, я потрапіў ці не? Так, Пепера я вылечыў. А гэту паскуду як мне вылечыць? А што мне з ёй рабіць трэба? Так. Транквілізатар? Сядай ў цягнік ды валі адтуль. Ну як бы гэта было б... Так, Декстер, гэтыя элементы так. Не, гэта... Вальер не зачынці не зламалі дзверы. Гэта не дзверы зламалі. Гэта ўсё за элементаў, як мы ўжо зразумелі, гэта не... У мяне ёсць транквілізатар. Давайте транквілізатар паспрабуем. Яго тыпу мясам трэба супакоіць. Я думаю, що нам треба тікати нахер адсюль. Магчыма, у нас яшчэ няма вратувати. Нам іх трэба выратаваць. Фрэсы з мутантам гарыла. А як гэта мне тыпу справіцца з ім трэба? Мне нешта можа зрабіць. Давайте транквілізатар. 3 транквілізатары. Я можа не патрапіў просто транквілізатарам. Давайте зробім транквілізатары. Давайте поглядим. Тут же не было ничего, тут только транквилизатор. Транквилизатор. Эутаназия. Летальные оси это, да, дякую. 3 зробім одразу. Я одразу 3 взял, все так. Потому что там 3 сардечки, так что это, я думаю, что мы еще ни разу сюда... Ни раз я еще сюда... Так, что ты ставишь? Транквилизатор, не то я, летальную. Ты же по цель по им, ты разумеешь, ты начинаешь это самое целить, ну все скача она. О! Яно не адразу просто зняла чамусьці. Я тыпу трапіў, ён пакрычаў і зняла одно сардэчка. Чык святло вырубілася. Дзе ты? Пепера ее добила. Ой-ой. Я не поспел бегче, он перезаряджался. Так, глядите, я живой. Так, про той заметьте про 300 мл. Так, все правильно. Ну все. Ну? Ну, я ж одна... Ну... О! Мясо. Мясо. Можно было мясо ему это самое. Он написал, что... Ты что, паразит? Так а як его достать оттуда? Не може кинуш треба. Ой. Можно в разное место. Я думаю, в одно место можно. Все добро. Так. Не выратовал только это самое. Пеппер помер. Ля. Ну это он я вот чекнул. Не я. Помянь. Нормально он так раскапустился. Так а як? Выразить ніяк. Мне може, типу, нож, може бути, потім який-небудь з'явиться. Мы же казали про мясо. Ничего не ведаю, что вы там казали. Ну, двери зачинять, як я разумею, уже сенсу ніякого. Опа! А як это вот это я пропустил? Ну-ка. Добрый вечер.
Добрый вечер. Ось такая некая гісторыя. Ну, скажу шчыра, што яна так даволі аж меня так ператрусіла пару разоў. Такі непры... Такі малапрыемныя. Так, яны там пісалі пра 300 мл. Вось яны і ёсць. 3 гэтыя самыя. 3 стрэлы. Ой, назад. На гепатит провериться? Яшчэ на слупняк. Так, слухайте, давайте уже у хаб. И я думаю, что на сегодня мы уже скончим. Залетим у хаб, зараз поглядим, что там. Може, і на сябе эўтаназію. Правильно, што ўжо дачку жонка і так ужо атруціў мясам з чалавечыны, з этой самой, з гэтым вірусам. Што ўжо? Нешта хранавата герою. Так, кажуць, мяса прывезлі. Глядзіце, што робіць. Во, мы сабе гемарой падаецца на галаву. Так, добра, пакуль не будем. Можа адразу эту эўтаназію, транквілізатар стрэліць. It's okay. I won't touch you. I'm the night zookeeper, Paul Connolly. And you? Sarah Watkins, investigative journalist for Pine Valley. Thanks for saving me. Too bad I can't return the favor. What do you mean? You probably already know that you've been injected with something, some kind of parasite. You also know something about these parasites. But how do you know? Sorry, bro. Journalists don't reveal their sources. I can only say that we don't have much time. And the main thing now is to open this stupid door with a biometric lock to gather evidence for the article. And expose these bastards. Can you help me? Так, карацей, що, я думаю, що може бути на гэтым пакуль сёння скончым. Так, што у нас? У нас так само маленькі унутраны сябра ёсць і не адзін. Можа і на сябе так, як твае першыя ўражанні? А, чорту ведае, ну гуляецца і гуляецца. Не AAA гульня, канешне. Такія мадэлькі, жывёлы такія некія драўляненькія, скажем. І бачыце, анімацыі нейкія, нешта. Ну, не 70 баксаў. Усё так, не 70, але я набыў ўсё ж такі толькі за 400, у Беларусі $11. Я украінскі стым набыў 400 грыўняў, гэта, я не ведаю колькі гэта. Это можа, дарэчы, ёсць $10, напэўна. Ну, не сказаць бы, што і танна. Ну, пакуль што гуляецца, некага такога адтаргнення няма, каб фу, некае гаўно, што не, гуляецца, нейкія жывёлы нават дзіўныя, і, у прынцыпе, цікава будзе паглядзець, чым гэта скончыцца. Ну, тыпу, я разумею, што тут усё будзе пагаршацца і пагаршацца, гэтыя монстры будуць усё больш жаручыя, страшныя, і мяне будзе прыбіваць гэта хвароба, і паглядзець, чым это ўсё скончыцца. У сэнсе, што ці выберемся мы адсюль жывыя разам з гэтай журналісткай, ці не. Ну, стрым так, даволі пацешная гульня. Спадзяюся, яна не пераўтворыцца ў нешта вельмі зануднае, што трэба будзе раз за разам рабіць адно і тое ўжо ўвесь час, і гэта будзе доўжыцца дзесяткамі гадзін, а яны больш не кампактна гэта ўсё сціснуць. Ну што, ўсё, вялікі ўсім дзякую. Я спадзяюся, усім усё спадабалася. Не ведаю, як часта буду рабіць гэта стрымы, але пакуль настрой ёсць, будзем гуляцца. Заўтра, можа быць, яшчэ днём будзе у дзень, што вы там працуеце, не працуеце. Іншую гульню зараз праходжу, Нойту можам паглядзець, так што думаю, што таксама запушу. Было прыемна пабачыцца. О, арэгана на бальнічным, ну прыходзь заўтра тады. Я думаю, што да абеда па нашым, па беларускім часе, я думаю, распачну.
Хто працуе, не ведаю. Ну, я не буду іх записываць, яны будуць записывацца тут на твічы, так што заходзьце, калі ласка, калі каму будзе жаданне паглядзець, пераглядзець. Все. Усім вялікі дзякуй, дзякуй вялікі спонсорам на Patreon, спонсорам на YouTube, тое, што падтрымліваеце і што дзякуючы вам гэта ўсё ў прынцыпе і магчыма. Дзякуй усім, што былі, дзякуй чацьку, што пісалі, ўсё ўсіх абдымаю і да хуткіх сустрэч тут і тут.